Вітання! Вітаю усіх на каналі Гарбата Санхеда. Як бачите, сьогодні не тільки Санхеда, у нас Іра. Я вельми вдячна, що вона погодилася записати хоч некое відео, некий ролик. Я не ведаю, коли вийде, бо, пробачте, по-перше, у мене проблеми з голосом, по-друге, я ведала, що приїде така чудовна гостя і хотіла скористатися можливістю зробити відеоролик з ёй. Ну вот, это Ира, я б хотела, щоб ти просто, несколько слов про себе, что ты тут робишь, откуда я тебе знайомая такая. Ну, в ogóle позавчора так познайомилися на вулиці, забрала додому. Так, ось так, да, приехала на улице Малаги, и тут такая чудовная Ангела подобрала бездомного туриста. Ну, на самом деле это неправда, З Ангелой мы знакомы уже больше 10 годов. Ну, каля того, так. Я ще з тих часов, коли знайома з Ангелою не була мейнстрімом. І коли Ангел мало хто у Білорусі ведав, я тоді працювала у фундації, яка організовувала конкурс «Білорус у фокусі», інформаційне бюро солідарності з Білорусю. І Ангела приїхала до нас у офіс, бо вона стала переможцею конкурсу, який організовувала фундація. Ось, і так, власне кажучи, і познайомились з тих часов і сябруємо. Ну, вось, хто сочыць за блогам, ведае, што гэта абсалютна старынная антычнасць, сапраўды, што гэта Беларусь у фокусе. Гэтую прэмію я атрымала пасля рэвалюцыі 10-го году, пасля тых выбараў і ўсяго таго. Ну і, дарэчы, у той час, дарэчы, Іра з'ехала з Беларусі, вымушана з'ехала, яе з'ехалі у Польшчу, так, а ты жывеш цяпер у Варшаве? Ну, так, расскажи про гэта, до того і пасля, так, що ти робила, чому ти була вимушена? Що було до того, що було пасля? Значить, я, як кажуть, займалася політикою, виходила на протести тоді, коли гэта не було мейнстрімом. Ну, як бачите, Іра хіпстерка, так? Так, значить, на виборах 2010 года, і тим, що ще було до гэтага, я була активісткою такої політичної партії, Білоруська християнська демократія, і активно удзельнічала у розных падзеях, мерапрыемствах, так само у выборах 2010 года, і якія скончыліся, тады здавалася трагічна, але гэта нічога ў параўнанні з тым, што адбываецца зараз, але тады таксама шмат хто быў вымушаны з'ехаць, вось я таксама ў тым ліку. Гэта не быў уцёк, альбо нейкая такая змушаная палітычная міграцыя, у тым сэнсе, што я там атрымала ўцекацтва і не магла вярнуцца, не. Просто так склаліся абставіны, і я не магла больш знаходзіцца ў Беларусі, у тым сэнсе, што ў мяне не было працы. Перад гэтым мяне па палітычных матывах выключылі з Беларускага універсітэта. Гэта быў міжнародны дзяржаўны экалагічны універсітэт імя Сахарова, які ўжо, дарэчы, не існуе. Я існую, а ён стаў часткай ВДУ. Вось, і, уласна кажучы, я тады мела 19 год, і без вялікіх перспектываў увогуле што-небудзь рабіць. А Польшча прапанавала вучыцца, і таму я вырашала тады з'ехаць на нейкі час. І гэты нейкі час зацягнуўся надоўга. І зноў жа не таму, што я не мела магчымасці вярнуцца. Не, ну ты вярталася, так, у госці там. Я маю на ўвазе не таму, што я не магла магчымасці вярнуцца назаўсёды, магла, і шмат хто з маіх сяброў, знаёмых так ужо даўно зрабіў. І я прыязджала ўвесь гэтыя гады ў Беларусі, апошні раз я была ў мінулым годзе, за ковіду там просидела на 4 месяцы, а просто у пэўны момент я зразумела, што маё месца дзесьці іначай. Ну так. Дзесьці іншым месцы. Дарэчы, хто яшчэ не браў гарбатачкі, цікавы, можа піва, бярыце, калі ласка, я забыла сказаць, але вы ўжо ведаеце, так, калі выходзіць ролик на гэтым канале, трэба утульненька
выпиваць з намі. Добра. Ну, а Іра кажа пра то, што яе месца было, ну, менавіта, ну, не менавіта ў Польшчы, так, але у іншым шляху, так, чым, ну, проста займацца чым-небудзь у Беларусі. Іра вельмі актыўны чалавек, вельмі цікавы, вельмі працавітая дзяўчына. Раскажы трошки пра тое, што ты робіш увогуле, пра працу, пра падарожжы, можа быць, таму што Малага для цябе, ну, гэта, ну, дзіцячы садок увогуле. Ну, села в самолет и села на выходные, приехала, так? Так, приехала у цудоўнае, да, приехала ў цудоўнае месца, дзе тебе чакаюць, спаць уложуць, накормяць і правядуць экскурсію. Так, вельмі раю Малагу, гэта вельмі цудоўнае месца. Ось, так, я вельмі люблю падарожжы, я заўсёды ведала, што я буду падарожнічаць, нават калі там была маленькай дзяўчынкай і падарожжа, не ведаю, у райцэнтр выглядала нечым вялікім і далёкім, бо наша сям'я не мела магчымасці далёка падарожнічаць, калі я была дзіцём, і там паездкі дзесьці там на мора ці ў горы, гэта было нейкі такой іншай рэчаіснасцю, казкамі. Не, яно не было святам, таму што гэта проста не было. Але я заўсёды ведала, што я буду падарожнічаць. Гэта проста было, як сказаць, недзе ўнутры. І вось, калі я скончыла школу, паступіла ў Мінск і далучылася актыўна менавіта да дзейнасці той же самай беларускай хрысціянскай дэмакратыі, гэта дало мне, між іншым, магчымасць паездзіць па Беларусі. Бо ў рамках сваёй дзейнасці мы часта наведвалі нашы суполкі паўсюль і адно бачыць людзей, так, а іншае таксама вялікую радасць мне давала магчымасць пабыць у розных месцах, якія былі знаёмыя з падручнікаў па гісторыі, па літаратуры, таксама па кніжках. А пазней, калі гэта мне яшчэ нават не было 18, і мне не было дазволу бацькоў на выезд за мяжу, але ў мяне, дарэчы, ўжо была віза. Калі мне ўжо споўнілася 18, я ўпершыню паехала ў Вільню. Ну, як бы, падарожжа робяць вялікія адлегласці малымі, таму што на мапе здаецца, што дзе там тая мяжа, дзе там іншая краіна, дзе там тая Барселона з Малагі, навошта туды ехаць, не? Але калі чым далей ты выязджаеш за межы сваёй мясцовасці, тым большым здаецца свет. Бо калі я была дзіцём, мае бацькі жывуць у маленькай вёсцы, і як бы сусвет ён заключаўся ў гэтай вёсцы маленькай, і як бы далей быў вялікі свет невядомы, у які мы часамі трошкі з'язджалі. Але гэта вось трошкі з'язджалі, было там на ўзроўні, калі казаць у абсалютных адлегласцях 10, 20, 30, 40, 100 кіламетраў. А што такое 100 кілометраў? Нічога, гэта абсалютна. Але ў той час для нас, для дзяцей, паездка ў такія адлегласці, гэта была выдарэннем. Мы да яе рыхтаваліся, загадзя, такіх паездак было максімум некалькі ў год, і гэта была менавіта падзея. Дык вось, калі я пачала падарожнічаць па Беларусі разам у сувязі з маёй дзейнасцю, разам з дзейнасцю, гэта было для мяне на пачатку нейкімі падзеямі, але пазней аказалася, што Беларусь, яна маленькая, ну, для мяне маленькая, і ці паехаць там... Ну, параўнанні са светам, таму што мы размаўляем тут пра Еўропу і не толькі. У параўнанні з маім светам, які проста вырос у пэўны момант да Беларусі, так? Калі я паехала упершыню ў Вільню, аказалася, што да Вільні бліжэйшым да Берасця ці Магілёва, ці Віцебска ад Мінска, так? Ну і як бы свет мой разросся яшчэ. Яшчэ трошкі пазней мяне запрасілі ў Францыю на моладзевую сустрэчу на абмен. І я там 1,5 сутак ехала цягніком, бо пакуль вырашылася пытанне з фінансаваннем білетаў, квіткі на самалёт былі ўжо занадта дарагія. І як бы дзе-то Францыя, дзе мой дом, гэта 2 маленькія кавалачкі, і можна там цягам дня, 2 дзён даехаць. Ну і як бы свет пачынаў разрастацца. І як бы я пачала шмат падарожнічаць, часта вельмі па-дзікаму, але гэта зрабіла, што весь свет ён маленечкі. Ну і сапраўды, гэта быццам трапляеш у іншае вымярэнне. Гэта іншы свет,
Тому што за вельмі мала часу, асабліва калі нават не цягніком, а самалётам, ты трапляеш у іншую рэчаіснасць. Уявіце, якая сітуацыя, якая тэмпература, якая атмасфера цяпер у Малязе, а якая ў Варшаве ці ў Мінску тым болей, так? Які месяц? Не здавайцеся і не бойцеся выйсці, не толькі з-за межы, скажам, вёскі ці горада, таксама пабываць па-за межамі вашай ментальнасці, вашых ідэяў, вашай зоны камфорту, таму што гэта вельмі пашырае ўсё. І думкі, і магчымасці. Так, гэта проста... Абсалютна. Нават калі гэта не падарожжа, так? Нават калі фізычныя падарожжы гэта не вашы, а вось філасофскія, скажам так, інтэлектуальныя, кніжныя, або падарожжы, скажам, актыўнасці, спрабаваць нешта новае, пайсці на заняткі з йогі, ці пачытаць кнігу на замежнай мове, ці нешта такое. Не бойцеся спрабаваць, не бойцеся сутыкацца з новымі ідэямі, таму што ад гэтага мы расцем. Так? Ад гэтага мы расцем. Добра, што яшчэ я хацела спытаць? Вядома, нашы гледачы вельмі часта звяртаюць увагу на то, што канал беларускамоўны, таму што ў нашых рэаліях вельмі мала такіх каналаў, вельмі мала іспанцаў, якія размаўляюць па-беларуску, гэта праўда. Тут палова Малагі размаўляе па-беларуску, не верце ёй. Але і беларусаў, якія размаўляюць па-беларуску, стала не так і шмат. А вось Іра, вельмі часта карыстаецца, не гледзячы на то, што не ў Беларусі жыве, ў Варшаве вельмі часта карыстаецца беларускай мовай. Раскажы, можа быць, ці ты заўсёды размаўляла па-беларуску, або які твой шлях, каб людзі ведалі, каб мелі іншы прыклад, таму што мой гэта ясна, але гэта не вельмі актуальны прыклад, гледзячы таго, што я расла сабе ў Іспаніі, тут дэмакраты, тут ніхто, добра, дзівачка і дзівачка, але размаўляе па-беларуску і размаўляе беларускую мову, і ніхто не будзе казаць, ты змагарка, ты што там, не ведаю, асабліва негатыўных рэакцый не будзе, і ў беларускай рэчаіснасці я зaiснавала адразу па-беларуску. А вось у нас прыклад беларускі. Значыць, там проста ў вёсцы, дзе жывуць мае бацькі, людзі не думаюць, яны размаўляюць па-беларуску ці па-руску, яны размаўляюць на такой мяшанцы, па-свойску. І доўгі час пытанне беларускамоўнасці ці беларускамоўнасці для мяне не стаяла як пытанне выбару. Мы проста размаўлялі па-свойму. Вось 9 год я вучылася ў беларускамоўнай школе, але не таму, што бацькі змагаліся за гэта, а таму, што школа была проста беларускамоўная. Якая была школа, там і вучылася. Гэта не прынцыповая такое. Так. Калі я скончыла 9 класаў і пайшла ўжо ў іншую школу, было пытанне, ці вучыцца па-беларуску. Але так званымі клас для тых, хто прыйшоў з вясковых школ, каб ім было вельмі прасцей не перавывучваць паняцці на рускую, альбо вучыцца ў ліцейным класе з паглубленым вывучэннем прадметаў, вось я якраз такі выбрала другую опцыю. І зноў жа не таму, што гэта пытанне, вось вывучу рускую мову, мне будзе лягчэй ў універсітэце, а тому што пытанне рускамоўнасці ці беларускамоўнасці не стаяла, мы проста вучыліся. Ты проста размаўляла, як размаўляла, а вучыцца выбірала, як калі... Проста для мяне ніколі не было прынцыповай розніцы, ці я напішу па-беларуску, ці я пішу па-руску. Яно проста вельмі хутка мне перайшло з аднаго ў другое, з аднаго першае. Я магу хоць зараз напісаць любыя фізычна-матэматычныя дадзеныя хоць па-руску, хоць па-беларуску. Я думаю, што ад гэтага горш мне па жыцці не стала. А такога свядомага, што размаўляю менавіта па-беларуску, вось якраз такі, калі я пераехала ў горад пасля сканчэння школы, стала пытанне, хто ты і на чым ты размаўляеш, і як я трапіла, можна сказаць, у такое незалежніцкае беларускамоўнае асяроддзе, то для мяне было натуральным, што я размаўляю па-беларуску. Але зноў жа гэта не было пытанне, што я прынцыпова размаўляю толькі па-беларуску, слухайце мяне, хоць часамі мне вельмі падабалася так рабіць у конкурсах. І іншых установах, якія павінны ведаць, калі яны пачыналі станавіцца неяк агрэсіўна да маёй беларускамоўнасці, ці маіх патрабаванняў, нават не звязанымі з мовай. Але, напрыклад, у універсітэце для мяне не
было пытаннем адказаць па-расейску, так. Вось зараз я размаўляю ў штодзённасці на 4 мовах. Хоч рускай, беларускай, яшчэ на польскай, ангельскай. Прычым для мяне не стаіць пытанне, што я буду прынцыпова размаўляць на нейкай мове, і я спакойна пераходжу з адной мовы на другую, вяртаюся. Вось, сказаць, што я прынцыпова беларускамоўная, напэўна, не. Не, ну не прынцыпова, ну вось бачыце, гэта таксама важны момант. Не абавязкова, калі чалавек прыходзіць і размаўляе па-беларуску, вам нешта даказвае ці нешта такое. Ну, дарагія, вы не такія важныя, каб вам нешта даказваць, просто, ну, чалавек прыходзіць, я, можа быць, прыйшла з сустрэчы літаратараў, і, ну, там размаўлялі па-беларускаму, я выйшла з галавой уключанай так на беларускай мове, і я працягваю размаўляць па-беларуску. Ну, я трошки прынцыпова так, ну, я выбрала такую пазіцыю, але таму што, ну, я яшчэ і філолог, я яшчэ гэтым займаюся прафесійна, і ў Беларусі мне важна так размаўляць па-беларуску, я магу, ну, я заўсёды стараюся вельмі ветліва, я не такая агрэсіўная, гэта няма. Але, Так, Аня, давай будем чеснымі. Давай. Ты рускую мову, вельмі дрэнна ведаю. ну, ты прабачна. Не, ну я не нужно портить этот могущественный Ой, язык своими своими ошибками. Не, ну, ведаеце, калі вы так кажаце, то я таксама магу, таму што ў нас дзве дзяржаўныя мовы. І вы не хочаце сапсаваць адну, я не хочу сапсаваць другую, Ну, калі так можна. Не, ну вось, ну я рэальна валодаю нашмат горш рускай мовай, калі можна сказаць, што валодаю. Разумець я разумею, таму што інакш я бы ў Беларусі памерла. Канешне, калі б нічога не зразумела, так з адказаў гэтак далей, не заўсёды знойдзецца чалавек, які па-беларуску табе раскажа то, што трэба. Але размаўляць мне па-беларуску ў 100-500 разоў прасцей. Ну, гэта праўда. Гэта праўда. Дакладна таксама для мяне, напрыклад, я чэшскую мову разумею добра, але я на ёй не размаўляю, і я вельмі удзячная, калі там чэхі ставяцца з разуменнем да майго польска-беларуска-расейска-украінскага міксу. Ну, гэта абсалютна нармальна. Я думаю, што не варта недаацэньваць, дарэчы, карысць беларускай мовы у такой мяшанцы, таму што калі чалавек валодае беларускай мовай, яна бліжэйшая і да польскай, і да літоўскай, дарэчы, і да славацкай, славенскай, чэшскай. Яна больш цэнтральная сярод славянскіх, чым руская. Руская, якая так збоку, так амаль ужо мяжуе з Азіяй літаральна. Ну, гэта літаральна не амаль, а менавіта так. І беларуская мова вельмі дапамагае як мост да іншых славянскіх. Пра украінскую ўвогуле прамаўчу, таму што мы нават на фестывалях чыталі вершы, так хто па-украінску, хто па-беларуску, без перакладчыкаў. Это вельмі... Дарэчы, у сувязі з маёй працай вельмі шмат камунікую з украінцамі, і яны такія кажуць, ну, ой, кажыце па-руску, бо Іра не разумее. Разумее. Працягваем. Не, ну як бачыце, вельмі зручна, калі чалавек умее карыстацца рознымі мовамі і рознымі такімі сацыяльнымі сітуацыямі. І гэта складвае, ну, вельмі цікавы досвед. Я думаю, што новая мова, як новае падарожжа, ну, проста прымушае нас расці. Проста мы расцем разам з мовамі, якія мы вывучаем, якімі мы карыстаемся. Ну, з краінамі, нацыямі, з якімі у нас кантакт з'яўляецца. Менавіта праз гэтыя мовы, або не толькі, так? Не толькі. Так, я не паспела сказаць, што я шмат дзе падарожнічала на аўтаспынам. І вось, дарэчы, па дарозе, вядома, размаўляць з людзьмі, адзін з кіроўца, якім падабраў, сказаў, што ён распавядаў, вучыў замежную мову, калі пачаў разумець мову так, што не перакладаў ужо ў галаве разумеў, ён кажа, перада мной адчыніўся іншы свет. Як нарадзіцца яшчэ раз і пабачыць штосьці нано. Ну і пабыць дзіцём, таму што калі ты дрэнна камунікуеш, гэта таксама вельмі цікавы досвед, ты адчуваеш сябе 5гадовым дзіцём, які, можа быць, спытае, дзе прыбіральня, але пра складаныя нейкія эмоцыі не раскажа. Прычым ён іх мае і проста не можаце выразіцца. Не можа перадаваць, няма у яго галаве гэтых словаў. І ты адчуваеш, ну гэта таксама такі
такий досвід, який примушає просто кожен раз задумуватися, наколькі чалавек і абмежаваны, і наколькі ў яго вялікі патэнцыял. Дачасова, гэта вельмі цікава. Думаю, кожны чалавек, хто пачаў вывучаць новую мову, пра гэта ведае. Добра, можа быць ёсць што-небудзь, што ты хочаш перадаць чытачам. Мы можам, у прынцыпе, запісаць другую частку нашай размовы, калі ты хочаш. Проста ў нас набліжаецца ўжо час, 20 хвілін. Ужо ёсць нават. Мы можам запісаць другую частку, калі ты хочаш. Добра, можа ёсць якія-небудзь словы, якія ты хочаш перадаць нашай аўдыторыі? Напэўна, не баяцца і адчуваць сябе свабоднымі, бо падарожжа робіць чалавека свабоднымі, вывучэнне мовы робіць чалавека больш свабоднымі. Гэта тыя рэчы, якія ніхто ніколі ніяк не зможа адабраць. Менавіта падарожжы далі магчымасць зрабіць гэта для мяне маім прыватным адкрыццём. І я разумею, што ў кожнага чалавека нейкія свае моманты, але вось гэта якраз такі тое, што асаблівае мяне спаткала на гэтым шляху падарожжаў, жыцця ў замежжы, размоваў на розных мовах, сустрэчы розных цудоўных людзей, вось такіх як Ангела, які бачаць свет, на адзіным выпадку наш беларускі свет сваімі іспанскімі вачамі і разумее яго лепш, чым шмат хто з нас, бо тое, што бачыцца знешне, яно не такое, як бачыцца знутры. Калі коратка, заставайцеся свабоднымі, не бойцеся пераменаў, не бойцеся унутраных і вонкавых падарожжаў і будзьце шчаслівымі. Піце гарбату з Ангелай.